3,0 праміля. Гэта паказчык дзіцячай смяротнасці. На Магілёўшчыне ён нізкі, бадай самы нізкі сярод рэгіёнаў. Узровень медыцынскага абслугоўвання, рэанімацыі, дыагностыкі дазваляюць выхоўваць нават неданошаных немаўлят вагой 500 грамаў. Аднак, калі ўрачы могуць справіцца са многімі хваробамі і паталогіямі, то перамагчы чалавечы фактар, а часам абыякавасць, пакуль не пад сілу. Пажалуй, наверное, самы вопиющий случай – это ребенок, погибший в результате переохлаждения. Мама в коляске забыла ребенка. Ежегодно в детской областной больнице порядка 240 случаев излечения народных тел из носа, из уха, из глотки. Эти случаи могут быть всевозможными. Это бусинки, это косточки. Сярод прычын дзіцячай смяротнасці лідыруе асфіксія, прасцей кажучы, задушэнне. Неправільна пакармілі немаўля ці неправільна паклалі спаць. На другім месцы падзенні з ложка, стала, стула і гэтак далей. Иногда такого рода травмы могут привести к самым тяжелым последствиям – глубокой инвалидности и нарушения качества жизни. Дзяцей, гаворыць, анёлы берагуць, але без бацькоўскай дапамогі і ім складана. Мама і таты павінны бытавую тэхніку, розеткі, батарэйкі, тэлевізары, таблеткі, спіс-догі зрабіць недасягальнымі для малых дачок і сыноў. А ў выніку трагедыі не займацца самалячэннем. Кацярына Гарадніцкая, Дзяніс Бутылін, навіны «Рэгіён».